Чаму беларусы хочуць атрымліваць польскія пашпарты? Якая ўвогуле розніца паміж сталым побытам і пашпартам? І ці можна лічыць сябе беларусам, калі ты ўжо атрымаў польскі пашпарт? Гэта падказ зроблены ў Польшчы замест зноў Максім і Кірыл. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». З промакодам «Зроблена» вы атрымаеце зніжку 15% на першы месяц вучобы, а таксама бясплатны апгрэйд пакета навучання. Да сустрэчы ў школе. Сыркі пан-сэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Кірыл, у Польшчы зараз жыве шмат беларусаў. Ёсць са старай валны, ёсць з новай валны, і вось мы, людзі з новай валны, ўжо задумвайся пра польскія пашпарты, бо у цябе ёсць, цябе не трэба думаць пра гэта, а ці варта ўвогуле яго атрымліваць? Можа, вось у каментарах пішуць, што сталы побыт таксама дае тыя ж правы прыкладна, але толькі галасаваць не можаш. Хтосьці кажа, што увогуле там вайсковая павіннасць будзе і увогуле не трэба атрымліваць польскі пашпарт. Чытаю таксама абмеркаванне, што хтосьці піша: «Ага, паатрымлівалі свае польскія пашпарты, вы ўжо не беларус. Давай у гэтым усім разбірацца. Вось ты як чалавек з польскім пашпартам. Давай мы пачнем з цябе. Вось чаму ты яго атрымаў?» Дзеля таго, каб адчуваць сябе ў поўнай бяспецы. Гэта было для мяне вельмі важна. Вось калі паглядзець на сістэму рэчаў, якія для нас важныя, так вось, скажем так, збудаваць такую адпаведнік піраміды Маслоў, вось, то гэта будзе недзе ў самым нізе. То бок такі фундамент. Калі ты маеш польскі пашпарт, ну і ўвогуле грамадзянства той краіны, у якой ты жывеш пастаянна, то ты можаш сябе адчуваць поўнасцю паўнавартасным чалавекам, а не нейкім там унтэрменшам. Гэта пажыццё было для мяне найважнейшым на той момант. То бок калі б была піраміда беларусоў, да, ты там бы ляжаў польскі пашпарт на першым. Бяспека і польскі пашпарт. Окей, а што ты думаеш пра людзей, якія кажуць, што калі ты атрымаў польскі пашпарт, ты ўжо перастаеш быць беларусам? Я памятаю, у нас здараліся такія каментары, і ў твітары таксама я бачу такія меркаванні, што вось... пісалі? Пра мяне пісалі таксама, так, што вось антыбеларуская дзейнасць увогуле і... Як можна атрымліваць польскі пашпарт, будучы беларусам? Дык вось, скажу, што... Ёсць два спосабы. Праз прэзідэнта, праз ваеводу. Прабачце. На мою думку, нішто не перашкаджае быць табе этнічным беларусам, лічыць сябе беларусам і мець розныя грамадзянства, якія толькі захочаш. Бо грамадзянства – гэта грамадзянства. І адначасова з гэтым, калі ты грамадзянін, гэта ты не пазбаўляешся сваёй беларускасці. Пры гэтым, я думаю, што кожны з нас таксама ведае ці ў сваім асяроддзі бліжшым ці дальшым людзей, якія маюць беларускі пашпарт, напрыклад, беларускія грамадзяне, і пры гэтым гэтай беларускасці ў сабе таксама не маюць. То бок не пашпарт гэта вырашае дакладна. Слухай. Окей, на прэтэнзію беларуса ты адказаў. А ёсць, прыходзіць да цябе таксама паляк і кажа: «Ага, атрымаў польскі пашпарт, а ты ўсё яшчэ беларус». Ну так. Так, я назаўсёды быў і застануся беларусам і лічу сябе беларусам, і пры гэтым таксама лічу сябе і польскім патрыётам у сэнсе, што я патрыёт гэтай краіны, бо я яе грамадзянін, я тут жыву, тут увесь эпіцэнтр маіх жыццёвых інтарэсаў, і мне залежыць на тым, каб усё ў гэтай краіны было добра. А што цябе мешала вось ганарыцца краінай і думаць пра яе інтарэсы з картай сталога побыту? Ну, перадусім тое, што карта сталага побыту мае вельмі шмат абмежаванняў, вось, пра якія мы зараз яшчэ паразмаўляем. Увесь час ты ўсё ж такі тут госць, бо госцем ты тут сябе можаш перастаць лічыць толькі ў том моменце, калі ты становішся грамадзянінам гэтай краіны. І абмежаванні гэтыя вельмі розныя, і ў розныя моманты свайго жыцця можна з імі сутыкнуцца. Вось, і пра іх варта памятаць. Пры гэтым я сапраўды таксама сустракаў людзей, якія, па-першае, проста зацягвалі працэс, напрыклад. Лічылі, што там, можа, некалі, недзе там. Пры гэтым мы жывем у неспакойныя часы. Вось. І мы ўсе назіраем, а нашы гледачы і глядачкі дакладна ведаюць з нашага падкасту, што змены ідуць.
яны надвігаюцца, і яны будуць, дакладна, так? Таму варта паклапаціцца пра такія справы загадзя, каб пасля не мець нейкіх там непрыемных праблемаў. То бок гэта ўсё роўна бяспека таксама. Гэта таксама проста база тваей бяспекі, фундамент. То бок асноўная думка такая, што пра часовы побыт можа нешта змяніцца, пра сталы побыт можа нешта змяніцца. Конечно. Грамадзянства ўжо тыпу не адбяруць. Увогуле магу вось прывесці прыклад палякаў у Великабрытаніі. Ізноўку моя улюбёная тэма. Палякі ў Великабрытаніі, вялікая колькасць іх, і не толькі паляка, і іншыя таксама вось мігранты з іншых краін Еўрапейскага Саюзу. Яны, жывучы шмат гадоў у Великабрытаніі, вельмі часта ўвогуле не думалі, нават не задумваліся пра грамадзянства. Чаму? Таму што яны і так маглі там жыць і працаваць. У іх было такое права. І тут здарыўся Брэкзіт. І яны такія, опанькі, а што адбываецца? Так? Пачаліся праблемы, трэба было неяк легалізавацца. Окей, ім дазволілі легалізавацца. Яны працягвалі жыць пры гэтым вельмі часта і далей не клапоцячыся пра тое, што ў іх няма пашпарту. І прыходзіць 2025 год. Такая ёсць партыя Reform UK, якая апошнім часам увесь час у лідарах усіх апытанняў. І вельмі верагодна, што яна можа вельмі моцна намяшаць на палітычнай сцэне упершыню за стагоддзі, можна сказаць, бо там заўсёды былі лейбарысты, кансерватысты, а тут нешта новае. І вось лідар гэтай партыі Найджел Фарадж, які таксама мелькае ў нашым падкасце ўвесь час, даслоўна некалькі дзён таму запрапанаваў, што а можа мы пачнем нешта замяняць для людзей, якія жывуць тут пастаянна, але не з'яўляюцца грамадзянамі. І прапановы розныя. Абмежаваць доступ да нейкага сацыялу, ці там яшчэ да нейкіх там дзяржаўных праграм. То бок разумееш, ты нібыта тут пастаянны жыхар, так? У цябе пажыццёвы дазвол жыць тут, так? Але цябе ўжо хочуць абмежаваць у гэтых правах. Вось вам прыклад, што часы такія, што ў нейкі момант можа ўсё змяніцца. І калі ёсць магчымасць, то трэба, на маю думку, і я раю гэта ўсім, трэба ўсё ж такі легалізавацца па поўнай, ось, да канца. Не будзем параўноўваць з карты часовага побыту, бо зразумела, што гэта, карта часовага побыту, няма сэнсу. Асноўнае, мне падаецца, параўнанне трэба зрабіць з картай сталага побыту. Ось ёсць карта сталага побыту, ёсць пашпарт. Шмат дзе чуў, і мне падаецца, ўжо казаў тут, што падаецца, што там розніцы амаль няма. Вось тое, што я чуў, я не вывучаў пытанне дакладна, што галасаваць не сможаш. Людзі ў асноўным менавіта вось думаюць пра гэта, што яна дае нібыта поўны набор, акрамя вось гэтых палітычных правоў. Але гэта ўсё ж такі не так. А як? Па-першае, ты не грамадзянін гэтай краіны, ты госць, і пра гэта варта памятаць. І цябе могуць адсюль турнуць. Што дзеля гэтага можна зрабіць? Напрыклад, маючы сталы побыт, які даецца табе пажыццёва, ты можаш, напрыклад, з'ехаць у іншую краіну і забыцца пра Польшчу на 6 гадоў. Цябе няма ў Польшчу 6 гадоў. І цябе пазбаўляюць сталога побыту, і ты страчваеш гэтае права. Ці, напрыклад, здзейсніш нейкае злачынства. Я, канешне, ведаю, што сярод нашых глядачаў такіх людзей няма, але ўсё ж такі. Нехта здзейсніць злачынства і атрымае прысуд даўжэйшы за 3 гады, пачынаючы ад 3 гадоў зняволення. Таксама ўсё. Скасоўваюць твой сталы побыт. Ці, напрыклад, з нейкай прычыны, а мы ведаем, што такія рэчы могуць быць яшчэ завязаныя на нейкай там палітыцы, скажам так, цябе прызнаюць, не цябе, а кагосьці там так вось прызнаюць пагрозай нацыянальнай бяспецы. Таксама могуць пазбавіць сталага побыту. То бок, разумееш, ёсць усё ж такі пэўныя рэчы, якія могуць прывесці да таго, што ты ізноў будзеш нікім. Ось. Але калі ў цябе ёсць грамадзянства, то цябе пазбавіць грамадзянства нельга. І ўвогуле выхад з польскага грамадзянства гэта, скажам так, такі сабе извілісты шлях. Ось, сапраўды, гэта не так проста. Ось. З беларускага таксама. Нават калі хочацца, бо на пазбаўленне сябе грамадзянства павінен выказаць згоду гаспадар-прэзідэнт. Так. Ого! Так. Беларусі тое ж самае. Шчыра, я ўвогуле... А можа і не. Я абсалютна не ведаю, як выйсці з беларускага грамадзянства. Ці правільна я цябе зразумеў, што, умоўна кажучы, нейкі Януш хоча перастаць быць, не ведаю, польскім абывателем, бо жыве там, не ведаю, у Нідерландах. І ты павінен скласці ўнёсак на імя прэзідэнта? Канцылярыю прэзідэнта. Толькі прэзідэнт можа пазбавіць грамадзянства. Павінна быць ягоная згода. І такіх выпадкаў, сапраўды, мала. Ось. І ўвогуле, насамрэч, а навошта? Пазбаўляцца польскага грамадзянства? Слухайце, сябры, 190 краін безвізавых.
Вось ці з візай па прылёце. Ну, а я іншае скажу, навошта польскаму прэзідэнту кагосьці пазбаўляць грамадзянства, бо дэмаграфічная сітуацыя Насамрэч, я думаю, што калі там, бо такіх выпадкаў сапраўды не шмат. Гэта вельмі малая колькасць. Вось, і калі сапраўды нехта там хоча, то я думаю, што выражаю згоду, бо а што? Хоча чалавек, не ведаю, жыве ў Новай Зеландыі, хоча быць новым зеландцам. І ўсё. Хай будзе. Палякам і новазеландцам. Можа павернецца, засумуе паперу. Тады ёсць працэдура вяртання польскага грамадзянства. Дакладна. У мінулым годзе 350 чалавек, здаецца, вярнулі польскае грамадзянства. Магчыма, нават аднаго ведаю. Рэпатрыяцыя. Штосьці яшчэ? Ці не? Ці ёсць нейкія яшчэ пагрозы са сталым побытам? Пагроза умоўна. Пагрозаў, насамрэч, не так шмат, але проста варта падкрэсліць яшчэ пэўныя недахопы. Напрыклад, пакупка нерухомасці. І, напрыклад, пакупка нерухомасці звязаная з тым, што разам з кватэрай ці з домам ты набываеш нейкі грунт. І ты, як іншаземец, павінен мець дазвол. Сталы побыт дае магчымасць не мець дазволу толькі пасля 5 гадоў пражывання ў Польшчы ўжо са сталым побытам. То бок вось атрымаў сталы побыт і яшчэ 5 гадоў трэба пражыць. І толькі тады можаш не прасіць дазволу у міністра ўнутраных спраў. Вось з грамадзянствам, канешне ж, такіх абмежаванняў няма. І шматлікія беларусы з гэтым сутыкаюцца. Канешне, людзі атрымоўваюць гэтыя дазволы. Я ніколі не чуў пра нейкія вялікія праблемы. Проста гэта бюрократычная працэдура, якая цягнецца. Праблема знайсці грошы на гэту землю, я так скажу. Гэта так. Пачнем з таго, што праблема знайсці грошы на нерухомасць у Польшчы пры сённяшніх цэнах. Але проста гэта дадатковая бюрократычная працэдура, якая цягнецца, гэта валакіта. Не ўсе здзелкі часам даходзяць да канца, бо прадавец проста не хоча чакаць. Вось, напрыклад. Што даволі такі натуральна. Таму вось такі прыклад вельмі прызямлённы з такога штодзённага жыцця, з чым можа сутыкнуцца вялікая колькасць іншаземцаў, якія аселі ў гэтай краіне. Сертыфікат у школу польскі на так выдатны падарунак на зімовыя святы, а промакод зроблена дае магчымасць бясплатна праапгрэдзіць пакет навучання. Сыркі пансэрак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Давай пра плюсы пашпарта тады пераходзіць. Вось я ўжо казаў, 190 краін, сябры, 190 краін. Польскі пашпарт адзін з наймагутнейшых пашпартоў у свеце, калі гаворка вось пра рэйтынг пашпартоў. Свабода падарожжаў, гэта першае. Па-другое, трэба памятаць, што еўрапейскі пашпарт, ён мае колар бургунді, то бок ён пашпарт Еўрапейскага Саюза. Вось, і нават на маім пашпарце у версіі напісана «Унія Еўрапейска». Трэба проста памятаць пра тыя велізарнейшыя бенефіты, якія атрымоўвае грамадзянін Еўрапейскага Саюза. То бок магчымасць свабодна падарожнічаць неабмежаваную колькасць часу па ўсім Еўрапейскім Саюзе. Акрамя гэтага яшчэ некалькі краін, якія ў асацыяцыі з Еўрапейскім Саюзам, напрыклад, Ісландыя ці Нарвегія. І акрамя гэтага права працы і вядзення бізнесу. То бок вось я зараз магу увайсці ў аплікацыю нейкай там авіякампаніі, набыць сабе на заўтра на 6 раніцы білет у, не ведаю, Лісабон. І па прылёце адразу пайсці працаваць, ці адчыніць рэстаранчык, ось, ці яшчэ нешта. І ніхто мне гэтага не забараняе, ты не патрабуеш ніякіх дазволаў. Нават калі ты гэтым не карыстаешся, Усё роўно прыемна. Усё роўно прыемна. Вось, сур'ёзна. Гэта вельмі крута і прыемна. Вось, што у цябе ўсё ж такі такая вось прынамсі пачуццё нейкай такой больш шырокай свабоды, якое дакладна грэе душу. Яшчэ, што таксама актуальна, гэта, так разумею, што калі у цябе ўжо ёсць пашпарт, а не сталы побыт, то польская дзяржава цябе абараняе па-за межамі Польшчы. Так, і што цікава, нават не толькі польская дзяржава. Пашпарт, хацеў сказаць, у колорку амарэтта, в колорze Бургундii дае магчымасць карыстацца консульскімі паслугамі не толькі польскіх кансулатаў. Бо ты можаш звярнуцца ў кансулат кожнай краіны Еўрапейскага Саюза і табе дапамогуць. Але пры гэтым са сталым побытам толькі ў некаторых сітуацыях толькі польскі консул і толькі па некаторых справах. То есть вось гэтая дапамога, яна не поўная. А ведаеш,
Ніколі не ведаеш, дзе і калі, а асабліва калі ты будзеш недзе па-за еўрапейскім саюзам. Ось, з чым ты можаш сутыкнуцца насамрэч? Людзі трапляюць у такія сітуацыі часам, што проста страшна. Ось, і таму лепш мець лепшую ахову дакладна. Ось, гэта вельмі важны насамрэч аспект, на маю думку. Яшчэ цікавы момант, што, наколькі я разумею, што ты без польскага пашпарта не можаш працаваць у пэўных дзяржустановах. Так, ну, гэта насамрэч натуральна. Так, што ёсць пэўныя пасады ў дзяржаўнай адміністрацыі, паліцыі, войску, судовай сістэме, спецслужбы, напрыклад, калі нехта хоча быць, напрыклад, шпіёнам. Вось, цябе не прымуць. Вось, проста туды, калі ты не маеш польскага грамадзянства. Вось, бо ты падазроная асоба, ты яшчэ не да канца наш. Вось, і чалавек, які хоча зрабіць кар'еру вось, у нейкіх такіх галінах, вось, таму дакладна варта плаціцца аб грамадзянстве. Без гэтага кар'еры там дакладна не зробіш. То бок гісторыі пра тое, што хутка замежнікі без ведання польскай мовы будуць судзіць прэцэнтных палякаў. Ну гэта ўсё таксама фейк зноў. Ну, нечакана. Слухай, ніхто не чакаў. Окей. Ну і мне падаецца галоўнае. Вось перад галоўным я б яшчэ пазначыў таксама, што вось на прыкладзе тых брытанскіх палякаў, так, якіх могуць пазбавіць некаторых сацыяльных выплат. Пра гэта таксама варта памятаць. Бо пашпарт грамадзянства гэтай краіны дае табе гарантыі, ось, што тыя сацыяльныя праграмы, якія існуюць у дзяржаве, яны заўсёды будуць тычыцца і цябе. Ось, а калі ты не грамадзянін, то у кожным моманце нешта могуць забраць, ось, абмежаваць. Таму што ў гэтым годзе мы ўжо бачылі, як некаторыя рэчы абмяжоўваюць. Такое можа здарыцца, сапраўды. Для шмат каго гэта таксама важна. Ось. Ну і таксама варта памятаць, што ніхто з нас не робіцца маладзейшым. Ось, усе мы рухаемся ў накірунку пенсіі, так, ось, і таксама лепш на пенсіі дакладна лепш быць грамадзянінам гэтай краіны. Галоўнае, чаму мы ўвогуле тут сабраліся? Гэта падкаст ўсё ж такі пра польскую палітыку. І ты атрымліваеш яшчэ і палітычныя правы, права голасу. Так, перадусім я буду заўсёды ўдзячны Польшчы за тое, што яна мне дала права голасу, і што голас у мяне ёсць. І я вось чую, што я яго маю. Для мяне асабіста палітычныя правы вельмі важныя. І я больш, ну, можа, не больш за ўсё чакаў на гэта. Вось, канешне, мне проста хацелася стаць нарэшце грамадзянінам. Вось, але і пад шчырасць я помню тое пачуццё, калі я, атрымаўшы польскі пашпарт, пайшоў першы раз галасаваць. Гэта былі лакальныя выбары у, дарэчы, лістападзе 18-го года, то бок 7 гадоў таму. Гэта быў мой першы ўдзел у выбарах. І я быў такі, вось, проста ганарыўся там, што я сделал, так, я зрабіў, я дабіўся, ўсе магу. Вось, гэта сапраўды вельмі прыемнае пачуццё. Чаму гэта важна? Я асабіста лічу, што грамадзянства нарэшце робіць цябе бачным для гэтай краіны. Колькі б, якая б вялікая не была маса іншаземцаў, са сталым побытам, з рэзідэнт Уніі Еўрапейскай, што заўгодна. Можа вас быць мільён, мільярд ці нешта яшчэ, ты не будзеш так лічыцца для гэтай краіны і для палітыкаў гэтай краіны перадусім, як асоба з грамадзянства. Бо ты на іх наўпрост не ўплываеш. Бо ты на іх наўпрост не ўплываеш. Твои інтарэсы менш для іх цікавыя, скажем так. Ім важна клапаціцца пра сваіх грамадзян і здабываць іхнія галасы. Ты, скажем так, ніхто і зваць цябе ніяк, вось насамрэч, у дадзеным выпадку. Непрыемна, конечно. Гэта вельмі непрыемна. Ну, прынамсі для мяне. Я, конечно, разумею, што палітыка не для ўсіх цікавая рэч, вось некаторым сапраўды не важна, вось. Але варта мець магчымасць уплываць на бягучую сітуацыю у гэтай краіне. Не, ну, ты ж кажаш крыху і пра іншае, як цябе ўспрымаюць палітычныя сілы. А палітычныя сілы можна не цікавіцца, але гэта людзі, якія ўплываюць на то, якія падаткі ты будзеш плаціць, якія льготы ў цябе будуць і ўсё астатняе. Канешне. І ці зможаш ты, не ведаю, набыць піва увечары. Дакладна, слухай, ось я даваў прыклад у адным з нашых выпускаў, так, пра ось Палонію ЗША, так, якая вялікая, і яна ўплывае, і нават кандыдаты на прэзідэнта звяртаюцца заўсёды, падчас кожных выбараў звяртаюцца асабліва да Палоніі, бо ведаюць, што гэта сапраўды шмат галасоў. Як ты лічыш, ці ўсё ж такі зараз актуальна, ці цікава нейкім вось палітыкам працаваць на аўдыторыю мігрантаў, якія будуць атрымаць польскія пашпарты?
Я думаю, што з часам так. Вось прыкладна так, як это дзейнічае ў выпадку палоніі ў іншых краінах. Таксама з часам, калі будзе з'яўляцца большая колькасць польскіх грамадзян іншаземнага паходжання, а гэтага немагчыма пазбегнуць. Гэта ўжо працэс, які адбываецца. Вось хочуць гэтага нейкія там правыя палітыкі, ці не хочуць, але так ці інакш польскае грамадства павінно быць да гэтага гатовае. І польскія палітыкі таксама. І гаворка не ідзе пра тое, што іншаземцы захопяць Польшчу, так? Тут, конечно ж, так, парламент. Бо гэта не тая колькасць. Вось. Нават калі гэтых іншаземцаў з часам будзе некалькі адсоткаў польскага грамадства, то ім нічога не захопяць. Але, прынамсі, іхні голас будзе пачутым ужо. І палітыкі, фармуючы свае праграмы, свае погляды, будуць вымушаныя, прынамсі, у нейкай ступені лічыцца таксама і з гэтай часткай грамадства. І гэта таксама важна. Ну, а зараз не лічыцца, бо прасцей сказаць, што мігранты лепш абмежаванне ўвесці. І гэта, тыпу, паўплывае на меркаванне людзей, якія сапраўды галасуюць. А мігранты не галасуюць, таму што іх няма грамадзянства. Вось дакладна так і ёсць. У мігрантаў няма права голасу, таму, скажем так, можна прапанаваць вельмі розныя рэчы, так, супраць мігрантаў, і нічога табе за гэта не будзе у практычным сэнсе. Не зусім жа ты нічога не можаш зрабіць як мігрант. Так, ты не можаш наўпрост прагаласаваць, але ты можаш, напрыклад, вот, як робяць шматлікія беларусы і беларускі, пакінуць там водгук на закон нейкі, што табе не падабаецца. І, дарэчы, ось я хачу ў чарговы раз падзякаваць усім нашим гледачам і глядачкам. Я ведаю, што шмат хто гэтым карыстаўся, і паверце мне, напрыклад, паседжаннях у камісіях сеймавых, дзе разглядаюцца ў першым чытанні законопроекты, зачытваюць некаторыя вось гэтыя меркаванні. Ось, то бок, гэта не так, што яно недзе там ідзе ў пустую. Не. Гэта ўсё сапраўды улічваецца, і гэта ўсё важна. Быццам бы на такім узроўні ты ўсё ж такі лічышся. То бок ты можаш, не ведаю, напісаць нешта, вось, хаця б на сайце Сейму. Вяртаючыся да того, што я сказаў раней, што ты ніхто і зваць цябе ніяк. Ну, не зусім так, канешне, добра. Прызнаю, каюсь, пасыпаю голову попелам, перагнуў крыху. Ось, то бок ты, канешне, прынамсі, выказаць сваё меркаванне ты ўжо можаш. Але ўсё ж такі вага гэтага меркавання яшчэ не такая вялікая, як у выпадку з грамадзянамі. Ну, так. Ну, і базава, я разумею, пра што ты казаў. Ну, то бок, можна казаць, што вось я там плачу падаткі, я ўплываю так-то, я раблю гэта, там плачу складку здравотную, то бок, там, не ведаю, НСЗ, можна і доказаць ўсё палітыкам такое. без конца, але палітыкі, Да. і на ўсе цынічныя. Усё роўно лічыцца голас. Конечно. То бок, калі ці можаш ты прагаласаваць, ці не можаш ты прагаласаваць. Кожны палітык, незалежна, ці правы, ці левы, яны ўсе цынікі. Твая стаўка, калі гэта можа адбыцца ўсё ж такі? Ну, вот, просто мне падавалася, што гэта ўжо павінна адбывацца, бо шмат беларусаў прыехала, 5 гадоў прайшло там з 20-го года. Окей, іх в рэальнасці прыязджала больш ужо пасля, але ўсё ж такі там украінцы ўжо жывуць шмат. Але яшчэ не так шмат з іх маюць менавіта права голасу, бо гэта ўсё ж такі працэс, які, як мы памятаем з нашага падкаста, цягнецца мінімум 8 гадоў. Ось, у 99% выпадкаў, ось, па статыстыцы Міністэрства ўнутраных спраў. Таму з часам гэта будзе проста нарастаць, і да тых жа палітыкаў будзе прыходзіць асэнсаванне вось гэтага працэсу. Так? Тым больш, што нас чакае таксама смена пакаленняў у вялікай палітыцы, бо галоўныя дзеячы стареюць, вось, моцна, некаторыя ўжо зусім. І малодшае пакаленне, яно будзе больш разумець, вось, што гэтыя працэсы, якія ўжо ідуць. Вось, дарэчы, мне вельмі падабаецца вось, прафесор Антоні Дудак, так, якога я таксама часта узгадваю ў нашым падкасце. Ён шмат разоў паўтараў таксама у розных інтэрв'ю, я глядзеў там, яго запрашалі на розныя тэлеканалы і гэтак далей, і ён падкрэсліваў, што з гэтым трэба пагадзіцца, што будзе расці колькасць натуралізаваных грамадзян, ось, і з меркаваннем якіх трэба будзе ў той ці іншай ступені ўсё ж такі паволі лічыцца таксама. Але слухай, вось ты кажаш пра новых маладых палітыкаў, вось Славамір Мэнц, калі ласка. Але ёсць іншыя партыі, акрамя канфедэрацыі. Ён лічыцца, але ёсць нюанс. Ну, па-першае,
трэба ж разумець, што сярод іншаземцаў таксама ёсць розныя погляды. Сярод нашых гледачоў-гледачак таксама ёсць людзі, якія, напрыклад, ужо маюць грамадзянства і галасавалі за Мэнсона. Падчас выбараў, іх шмат. Гэта нармальна. Сярод нас таксама ёсць розныя погляды. Вось. І я, дарэчы, ужо казаў у адным з нашых выпускаў, там некалькі выпускаў таму, калі мы абмяркоўвалі твіт, я памятаю, Славаміра Мэнсона наконт таго, што дзе ён абмяркоўваў, памятаеш, нейкі артыкул украінскі, што ты дзе там крыху дрэнна выказаліся, што вось бы там... Там быў фейк пра тое, што быццам бы украінцы ўжо плануюць захапіць там польскі парламент і вось кіраваць Сеймам. Вось, гэта ж, дакладна мы разумеем, што гэта ўсё не так. Вось. І ёсць шматлікія іншаземцы, якія маюць ці то правыя, ці то левыя погляды, і ніколі не будзе так, што ўсе іншаземцы аб'яднаюцца ў нейкую сваю адну партыю, бо гэта проста немагчыма. Мы ўсе вельмі розныя людзі, прабачце. Вось. І таксама як грамадства польскае, таксама і нова набытыя грамадзяне, яны таксама будуць раздзяляцца паміж рознымі партыямі. Вось. І таксама, калі, напрыклад, у нейкіх даследаваннях, а, дарэчы, канфедэрацыя вельмі добра працуе з даследаваннямі, гэта шмат разоў падкрэсліваў, калі ім недзе там выйдзе, што вось у іх расце там, скажем так, група людзей натуралізаваных грамадзян у першым пакаленні, так, то яны таксама могуць крыху зрабіць карэкту, скажем так, таго ці іншага. Паглядзець, што там, напрыклад, беларусавым так прыбыла, скажем так, у даследаванні. І, скажем так, перастануць дрэнна нешта казаць пра беларусаў. Пераключыцца на іншых, напрыклад, ці яшчэ нешта. Слухай, я зразумеў, што я не задумаўся пра гэта раней, але Славамір Мэнсон за вольны рынок прадпрымальнікі, а прадпрымальнікам патрэбныя працоўныя рукі. І у нас нават было інтэрв'ю кароткае каментар, дзе былі два хлапцы, яны прадпрымальнікі, яны распавядалі, што мы таксама працаўладковым і беларусаў, і украінцаў, і не прямая цытата, але быццам бы мы, вось палякі, выйгралі на ўсёй гэтай сітуацыі. Так супрацоўнікі Славаміра Мэнсона самі працуюць, дапамагаючы прывозіць мігрантаў. Вось недавнішні такі скандальчык, скажем так, быў. Так, адзін з блізкіх супрацоўнікаў Славаміра Мэнсона, агенція працы, вось, ці там легалізацыя, агенцыя легалізацыі, вось, і было журналісцкае расследаванне, вось, за укрытай камерай, вось, дзе да яго прыйшлі журналісты, прадстаўляючыся нібыта прадпрымальнікамі, сказалі, што хочуць працаўнікоў з Беларусі. Таму, скажу так, палітыка цынічная штука, пазатым, акрамя таго, ты ж быў на піве з Мэнсонам, і ягоная размова з Матэушам Равецкім. Вось. І Мэнсон там казаў, што працоўныя рукі таксама патрэбныя Польшчы. Вось танная працоўная сіла таксама патрэбна. Вось. Я, конечно, не выступаю за тое, каб беларусы былі танныя працоўныя сілы, бо сярод беларусаў ўсё ж такі ўзровень адукацыі вельмі добры і так далей. І беларусы дакладна запаўняюць дзіры на вельмі кваліфікаваных пасадах у Польшчы, сапраўды. Вось. І розных, не толькі IT, там, сапраўды, можна быць насамрэч таленавітым сваршчыкам, каменшчыкам, лекарам, транспартнікам, кімсьці яшчэ, сапраўды. І беларусы гэта кваліфікаваныя людзі ў абсалютнай сваёй масе. Калі ласка, пішыце ў каментарах, калі, магчыма, вы ўжо атрымалі польскі пашпарт, ці толькі хочаце, вось напішыце вашу матывацыю. Бо зразумела, што для кагосьці гэта можа быць падарожжа, для кагосьці яшчэ нешта. Просто вось распавядзіце ў каментарах, мне будзе вельмі шчыра цікава даведацца, бо я для сябе, я таксама хачу польскі пашпарт. Але вось як галоўную матывацыю, іх рэлі шмат. І пра вось гэтую піраміду беларусоў, дзе польскі пашпарт на першым паверсе. І я, можа, і не скарыстаюся ўсімі магчымасцямі гэтымі. Але вось тое, што яны ёсць... Я таксама шматлікімі магчымасцямі ніколі не карыстаўся. Я ніколі не працаваў па-за межамі Польшчы. Вось. Але проста сама такая вось думка, што захочацца мне. Вось. Не ведаю. Кінуць усё і паехаць у Бішчады. Толькі ў гэтым выпадку будуць не Бішчады, толькі там Кіпр, там, не ведаю, яшчэ нешта. Сядаеш у самолёт і леціш. Але ладно. Карацей, чакаем вас у каментарах. Калі вы даглядзелі да гэтага моманту, бонус думка. Мне падаецца, што дзякуючы беларускай эміграцыі Польшча таксама выйграла яшчэ ў сэнсе грамадзянскай супольнасці і палітычна актыўнага грамадства. Бо ўсё ж такі беларусы, якія выехалі, зразумела, там розная структура, але ўсё ж такі актыўных людзей там шмат, вось якія хочуць нешта рабіць.
І мне падаецца, што вось праз гэты і ўсе гэтыя лісты ў Сейм, ну, зразумела, што і цябе касаецца, але ўсё ж такі. Гэта грамадская актыўная частка грамадства. Так. Масло Ну, масляное. і гэта ж супер для грамадства. Ну, гэта сапраўды Для добра. дзяржавы. Так, гэта добра. Окей, таму будуем, дапамагаем Польшчы. А цябе яшчэ попрашу напісаць каментары тых людзей, якія не хочуць атрымліваць польскі пашпарт Не ведаю і такіх. прынцыпова вось хочуць застацца з нейкай іншай формай легалізацыі свайго побыту тут. Калі ласка, таксама напішыце, мне будзе вельмі цікава пачуць вашу матывацыю, вашы думкі. Мне таксама. Да сустрэчы праз тыдзень. Да сустрэчы, сябры, дзякуй, што былі сёння з намі. Падтрымлівайце нас, калі ласка, донатамі праз Мамі і Кофі ці Патрыён. І калі ласка, памятайце, што ўжо ў гэтым годзе, дзякуючы вам, мы сабралі больш за 26 000 злотых з вашых падаткаў ПІТ. Неўзабаве, ўжо ў студзені распачнецца новая кампанія разлічэнняў ПІТам з польскай дзяржавай. Асабліва звяртаюся да тых, хто ўжо падтрымаў нас у мінулым годзе. Калі ласка, зрабіце гэта ізноўку яшчэ раз. І запрашаю усіх астатніх далучыцца. Дзякуй.